Дорогие наши сябры! Вітаем! И вось подходит до завершения первый месяц навучального года. И мне даже становится вельми сумно. Чему, Даник? Очень. Ну что ж ты так, столько цікавого уже отбылося за гэты месяц у нашем житті і у якості десятиклассников. Наприклад, Мне вельми подобається наш новый класс. ты ведаешь, а мне вельми подобаются профильные предметы. История Беларуси и английская мова. И мне. Ну так, а яшчэ? А яшчэ у нас начала працаваць міні-майстэрня разом вместе together. Дорогие сябры, калі вы хочаце павіншаваць свайго сябра, Ну, просто забыли, что у знакомого день народжения. падтрымаць аднакласнікаў у няпростай справе, Порадоваться за поспехи сяброўкі. адтуліць цяплом душы сваіх блізкіх і родных, Расшулить родного человека до глубины души. напомніць свой дзень цёплымі пажаданнямі, А можно сказать головные словы? Запрашаем вас вернуться до нас у школу. знайсці міні-майстэрню разом вместе together і заказаць паштоўку. Так, поштовку. Разом з віншавальнымі паштоўкамі і нашага жыцця сышло нешта мілае. Теперь мы віншуем одно одного праз интернет. Прымацоўваем да паслання ў віртуальныя малюнкі. І ў гэтым куды менш павагі і пяшчоты да блізкіх нам людзей. Цяпер таксама можна купіць паштоўкі. Вось толькі выдаўцы ўжо паклапаціліся зараней. Надрукавалі тэкст. Рыхтуючы віншаванні, мы успамінаем важныя словы, якія хацелася б сказаць, але што можа быць лепш такой роднай беларускай гаворкі, укладзеных у віншаванні. Наша мова ўваходзіць у лік самых мілагучных моў свету. Таму віншаванні на беларускай мове будуць гучаць вельмі чула. У мітусні штодзённых клопатаў прыгожыя і лаканічныя словы будуць вельмі дарэчы. Аднаго жадання павіншаваць такім простым і ў той жа час дзённым спосабам мала. Але дзе адшукаць патрэбныя словы? Як зрабіць заказ? Вы заходите на сайт УКонтакте, у группу «Разом вместе together». Робите заказ у асабістыя паведамленні. Праз 2-3 уроки, у залежнасці ад аб'ёму заказу, вы прыходзіце ў лабарантскую нумар 32. Другі паверх, у нас новая нумарацыя, і атрымаеце свой заказ. Але мы просім прынесці ў абменапаштоўку ліст паперы для малявання, ці чарчэння, ці нейкія мастацкія прыналежнасці, упрыгожванні, непатрэбныя маленькія рэчы, якія вам шкада выкінуць, і ляжаць яны без патрэбы. А навошта? Ну, па-першае, для таго, каб зрабіць новыя паштоўкі. А яшчэ, каб з цеплынёй вашага сэрца да крання да простых рэчаў перадаць другому чалавеку умение дзяліцца пазітывам, надаць простым рэчам толькі пазітыўны настрой. Шчырая усмешка. Яскравыя вочы будуць самымі лепшымі ўзнагародамі за зробленую справу.